Я жыў тады і працаваў у Наваполацку, працаваў на кафедры замежных моў Наваполацкага політэхнічнага інстытута, які цяпер ёсць Полацкім дзяржаўным універсітэтам. Вось, і у гэты ж час я пазнаёміўся з літаратурным аб'яднаннем «Крыніцы», якое функцыянавала пры мясцовай газеце «Хімік», якое ўзначальваў Владзімір Арлоў. Вакол яго грунтаваліся вельмі цікавыя асобы: Сяржук Сокалаў-Воюш, Вінцэй Смудроў, іншыя, якія, як бы сказаць, знаёмства з імі мяне падштурхнула да таго, што я не адзін такі, што я крытычна стаўлюся да савецкай рэчаіснасці. Я знайшоў цэлае кола людзей, якія ставіліся крытычна да савецкай рэчаіснасці. І гэта ўжо было кола людзей, это не проста слухаць там замежныя радыёгаласы, а это ўжо імкненне штосьці рабіць. Дзесьці ў 87-м годзе мы пазнаёміліся з актывістамі экалагічнага руху, таксама нефармальнага экалагічнага руху, які развіваўся в Наваполацку, якія таксама жорстка ставіліся да таго, што робіцца, асабліва, безумоўна, за тое, супраць таго, што Наваполацк быў фактычна самым забруджаным горадам у Беларусі паводле паветра і вады. Вось нашыя два рухі аб'ядналіся, літаратурна-мастацкі і экалагічны, і гэта прывяло да, проста нават цяпер цяжка ўявіць, але да велізарных вынікаў. Скажам, у 1987 годзе, у кастрычніку месяцы, на плошчы будаўнікоў Наваполацку адбыўся першы масавы мітынг. Значна раней, чым это пачало адбывацца ў Мінску, ў іншых гарадах Беларусі. 10 000 чалавек прысутнічала на гэтым мітынгу. І гэта ў выніку і стала падмуркам нашай татальнай, не татальнай, але вельмі пераканаўчай перамогі на першых адносна свабодных выбарах, якія якраз у 1990 годзе адбыліся. Выбарах у Верховны Савет БССР, Беларускай ССР 12-го склікання. Дзень быў вельмі напружаны, як я гавару. У 7 раніцы я звычайна ўставаў. Я жыў на той момант недалёка ад будынка Верховнага Савета, там на Магілёўскай, за вакзалам адразу. Там пехатой можна было хадзіць, в прынцыпе, к месцу працы. І калі ў нас ішлі сесіі Верховнага Савета, дзень быў такі, што я встаю, в 9 пачынаецца сесія, то есть снедаю, іду туды, і в 9 пачынаюцца паседжанні, якія доўжацца до 18 з перапынкам на абед. Вось. Вечарам звычайна нейкія сустрэчы былі з выбаршчыкамі, з дэпутатамі, з прадстаўнікамі Народнага фронта, сходы, мы не сидзелі на месцы, не вярталіся домоў спаць. То есть звычайна позна вечарам вяртаўся спаць. І трэба было працаваць над дакументамі. Звычайна пасля кожнага дня сесіі ў 18 заканчвалася. У 18:20 мы збіраліся ў пакоі 363 у доме ўрада, які быў аддадзены нам для апазіцыі Беларускага народнага фронта. І мы падводзілі вынікі дня. Што нам удалося зрабіць за гэты дзень, што не ўдалося. Это звычайна таксама да 8 як мінімум цягнулася. Акрамя таго, псіхалагічны ціск, вы самі разумееце, мы меншасць, нас там, в прынцыпе, і абзывалі на калідорах, і пагражалі бывала, і званкі всякие раздаваліся, і сям'ю шантажавалі, всякое бывало. Это все под таким огромным стрессом. Скажем, калі я уже балатаваўся кандыдатам у дэпутаты, мяне вельмі ўражвала падтрымка знізу простых людзей. Допустим, гэты мой супернік, першы сакратар камуністычнай партыі, паехаў выступаць у паліклініку і там указаць дактарам, медсёстрам, што вы за кого вы будете галасаваць, уж павінны за мяне галасаваць.
И мне вечером начинают телефоновать с плачем, это медсестрички, вот нас там спробовали. Я кажу, вы поступайте по сумлению, я вас не агитую. Сами вы решайте, але говорю, никого не бойтесь. Вот. Это вельми было уражліва, что это вот такі контакт непосредний з людьми, які вельми шмат нічого дав і шмат чому навчив, я молодым человеком был. Я непосредственно выезжал в складе делегации Верховного Совета в Алма-Ату 19 по 21 снежня, уже после вискулевских погоднений. Погоднения были только рамочные, а все конкретные питания, куда идет армия, кто кирует тем и тем после распаду Советского Союза, их треба было решать. Вот эта алматинская встреча, я уваходил в склад официальной делегации. Это, в принципе, незабывная речь, и коллега говорит про вспомины, что меня моцно взрушило. Само обвящение незалежности, это было так трохи как прострация. Мы настолько долго змагались и настолько были стомлены, что коли это здарилось, уже как-то так в стане таким гроги были трохи, да? Вышли на площадь, там народ витал, але ну, так трохи было себе, ну, вот, уже тяжко было эмоційно нават реагировать, эмоции были вычерпаны. Но я чу историчное счастье, вот когда мы полетели в Алма-Ату самолетом и вылетели, и вот покуль мы 6 гадзін летели, у нас еще посадка в Уфе для заправки была, в это весь час поступали известки, что Беларусь признала там такая краина, незалежность Беларуси, такая, значит, такая краина. Так вот, покуль мы летели в самолете, когда мы вылетали, по-моему, 3 краины признали только незалежность Беларуси, а когда долетели, уже было 12-13. Вот разумеете, как это все. И кожная эта новина, там такой настрой был в самолете. Знакомство с літераторами, з Владимиром Орловым и іншими, и оно было переломным абсолютно. Я убачу однодумцев, мы выходили в лес, обмерковывали, что говорят заходние голосы, что робится в Советском Союзе, что там ляснуло где, что там посыпалось. То есть я трапил около однодумцев. Это вельми было важным переломным моментом, что я активизовался. Я не збирался баллотоваться в Верховный Совет. По первому плану, мы же там размерковывали округи, я не выказывал жадания, и, значит, уреште меня уговорили баллотоваться в областный совет, ну, там был официальный партийный кандидат, и покольки это был такой затятый русский шовинист, який просто все белорусское на дух не переносил, Сергей Емельянов, такий доцент кафедры философии, вот, то мне сказали, что треба насмерть, но треба его перемагчи, то есть как-нибудь, но не дать ему пройти, уже сам там як отрымается, но не дать ему пройти. Просто, як кажуть, ти повинен робити тое, что никто інший не робит, нема кому зрабіць. Мы тогда ходили, там подписы за белорусские школы збирали, вот подписы за тое, как вот это экологичные проблемы решались, и там и все остальное. Это вымушено было, людей было мало, односно ну, вот этих активных, и в этом удельничали. Але, конечно, термин таки мы тогда не уживали. Безумовно, мы его не ведали такого термина. Но треба робить, значит, треба робить. Змянилось все, потому что это зусім іншы расклад дня. Мне пришлось закинуть переклады. До вот як звольнился я с постоянной працы в Верховном Совете, пришлось закинуть выкладческую деятельность, потому что не было часу на это. Вот. И я про это не сказал, но это важный момент моей биографии и вельми важный. Менавіта ў дзень путча, после того, как мы там приняли документы, надрукавалі улёткі і заклікалі людзей на плошчу, я памчаўся уладкоўвацца на працу. У меня была прапанова от Владимира Колоса, наместником директора лицея, и я туды поехал и сказал, возьмите меня на працу. Я уже уяўляў советский суд, будут меня як тунеядца там судить и скажут беспрацоўны там и так далее. Вот, и я в той день уладкаваўся на працу, у меня в працоўнай книжце так и записано, 19 жніўня 91 года. И эта работа
асабліва калі я перастаў быць пастаянным супрацоўнікам Верховнага Савета, яна паглынула рэшту часу. Но тым не менш зроблена было многа, і ліцэй праіснаваў 30 гадоў, прычым з іх 18 гадоў па сутнасці ў падполлі, то есть у незарэгістраваным статусе. Я адразу сказаў і Зенону Пазняку і іншым сказаў, што я на наступны тэрмін не балатуюся, я хочу заняцца сваім ліцэем, сваімі перакладамі, якія я занядбаў, нейкія навуковыя былі планы тады на той момант яшчэ зрабіць. І тое другое. Я сказаў, я 5 гадоў сумленна адпрацоўваю дзень і ноч, як паложана, а ўжо там я не буду балатавацца. І я думаў, што тут я ўжо дакладна сыходжу з усёй палітыкі, но тут пайшлі гарячыя падзеі, дэманстрацыі вясна 96-го года, якая перавярнула вельмі шмат, арышты, хаванне, пераход на падпольны лад жыцця. І до 99-го года, калі я выконваў абавязкі кіраўніка Народнага фронта ў Беларусі, гэта было суцэльны такі ўжо лад жыцця, мягка кажучы, якога не хацеў бы нікому жадаць. Таму я все-таки ў 99-м годзе сказаў цвёрда, што я далей не кірую, сыходжу все-таки ў сваю педагогіку, літаратуру, навуку. І мне на нейкі час это ўдалося все-таки зрабіць, і я так адышоў ад актыўнай такой дзейнасці, засяродзіўшыся на гэтых аспектах. В прынцыпе, все, што мы рабілі тады ў канцы 80-х і пачатку 90-х гадоў, сілу вядомых прычын аказалася недароблена. То есть мы не дасягнулі ні зваротнай незалежнасці, мы не дасягнулі сапраўднай рынкавай эканомікі, справядлівай, нармальнай рынкавай, а не мафіознай рынкавай эканомікі мы не дасягнулі. Мы не дасягнулі культурнага адраджэння і адраджэння ў сферы адукацыі, якое планавалася, якое мы хацелі. Конечно, хацелася б як мінімум дажыць да таго, калі рэалізуецца. Конечно, з усімі зменамі, з усімі карэктывамі, некаторыя рэчы ўжо ўстарэлі, якія мы планавалі ў 90-91 годзе. Але в сутнасці мы таких, скажем, фальшывых кірункаў не выбіралі. Мы шлі ў правільным кірунку. Але сіл не хапіла грамадскай падтрымкі, не хапіла, будзем гаварыць шчыра, што КПСС распалась, але грошы КПСС асталіся ў гэтых людзей, яны па сёння кіруюць. Поэтому не ўдалося, то есть на паперы мы пытанні нейкія быццам бы рашылі, а потым все это адбылася рэстаўрацыя, і эта рэстаўрацыя пакуль цянецца і ў даволі жорсткай форме цянецца в гэтыя дні, в гэтыя месяцы 2021 года. И это сумно, это мэта не досягнута.